Зборная Беларусі вязе 10 узнагарод з чэмпіянату Еўропы, які прымаў расійскі Каспійск. Нацыянальная каманда па хакеі, між тым, няўдала стартавала на планетарным форуме ў Даніі, а Дынама Мінск дзеліць лік з салігорскім шахцёрам у цэнтральным матчы 6-га тура першынства Беларусі па футболе. Усе падрабязнасці ў нашай рубрыцы «Матчбол». Беларускія барцы трыумфальна выступілі на чэмпіянаце Еўропы ў расійскім Каспійску. Наша зборная – шостая ў агульнакамандным заліку. 10 узнагарод, адно золата, 4 сярэбраныя і 5 бронзавых медалёў. А жаночая каманда і ўвогуле стала другой. Не дзіўна, бо на вышую ступень п'едэстала паднялася Ірына Курачкіна. У кроку ад золата спыніліся Ванеса Каладзінская, Анастасія Зімянкова, Александр Гуштын і Віктор Сасуноўскі. Мінская «Дынама» вяртаецца на дамашні стадыён «Трактары» і дзеліць ачкі з салігорскім «Шахцёрам». Цэнтральны матч 6-га тура скончыўся без галоў. Белаблакітныя захавалі другое месца ў турнірнай табліцы. Я бы сказал, што могло быць і хуже, могло быць і лучше. Много было барьбы, ніхто не хотел проигрываць. Батэ працягвае лідзіраваць. Свой матч 6-га тура барзаўчане правядуць сёння супраць Дняпра ў Магілёве. Прамая трансляцыя ў 19:25 на тэлеканале «Беларусь-5». Саступілі не толькі шведам, але і французам. Зборная Беларусі па хакеі прайграла дзве сустрэчы групавога этапу на чэмпіянаце свету ў Даніі. І калі ў першым матчы мы саступілі дзеючым пераможцам турніру ў шведам без шансаў 0-5, то аматары нашай каманды не чакалі такой несамавітай гульні супраць французаў. Трохкаляровыя былі мацней 6-2. Хочу попросить прощения у наших болельщиков, то, что сегодня так сыграли. Ужасно. Опять много индивидуальных ошибок, что привело к такому результату. Что дальше? Какие мысли? Готовиться к следующей игре. Забыли эту игру. Посмотрим видео, сделаем работу над ошибками. Хакеісты заўсёды павінны быць сфакусаваны на гульнявым заданні. Не стамляемся ім гэта паўтараць. Але сёння гэтага мы не ўбачылі. Сталі губляцца беларусы пад французскім прэсінгам. Цяпер сваю ролю павінны адыграць нашы лідары. Не толькі на лёдзе, але і за яго межамі. Каб каманда засталася, так бы мовіць, у адной лодцы. Зараз беларусы адзіная каманда ў групе «А», якая не набрала ачкоў. У васьмёрцы «Б» ёсць яшчэ адзін калектыў, які пакуль толькі прайграе. Гэта Паўднёвая Карэя. Зараз беларускай зборнай складана думаць аб выхадзе ў плэй-оф. Задача захаваць месца ў элітным дывізіёне. Усе гульні з удзелам нашай каманды трансліруе тэлеканал «Беларусь-1» у прамым эфіры. Сёння ў 17:10 пачнецца сустрэча з Расіяй. Пакуль сапернік закінуў 14 шайб за 2 матчы і не прапусціў ніводнага разу. Да падзею Даніі не толькі вернемся ў наступны панядзелак. Да сустрэчы!